Вельмі шмат было пытанняў, але я ні разу не пачула пытання аб папулізацыі беларускай мовы. Да? Наш офіс вельмі шмат размаўляе на рускай мове. Але мы ведаем, што калі лідар размаўляе заўсёды на беларускай мове, то простыя людзі глядзяць і бяруць з яго прымер. Да, прыклад, прабачце. Вось, другое пытанне, мы вельмі шмат чулі пра абранне кабінету ці ўрада, я ўжо заблыталася. Ні разу не пачулі, як гэта будзе рабіцца, як будзе забяспечвацца сістэма абірання ўдзельнікаў гэтага кабінета, як будзе рабіцца яго справаздача, як будзе выглядаць, калі народ будзе незадаволены, да, адным з, ну, давайте назовем дэпутатаў гэтага ўрада ці кабінета. Ці можна яго будзе адклікаць абратна, да? Ні разу такія пытанні не падымаліся. І яшчэ апошняе, да, ні разу не паднялася пытанне аб тым, што нашы палізволеныя ў наступным годзе, да, іх выйдзе больш за 250 чалавек. Як мы іх зможам падтрымаць? Бо гэта тыя людзі, якім патрэбна наша дапамога. Тут, зараз. Мы не можам зараз гаварыць пра адукацыю, да? Я разумею, што гэта вельмі важна, але ж наша палізволеныя намнога важнее. Дзякуй вялікі. Да, дзякуй вялікі. Насамрэч, сёння пасля завяршэння гэтай канферэнцыі мы выйдзем з нейкімі вынікамі канферэнцыі і пасля таго, як будзе, не будзе абвешчаны ўрад, тады ўсе пытанні па абіранні туды прэтэндэнтаў, як яны будуць справаздачацца, будуць ужо потым. Бо зараз гэта на этапе перамовы ўсё яшчэ. Што наконт нашых палізняволеных? Мы на палітычным узроўні, паверце мне, кожную сустрэчу. Я кажу, што людзі у нас выйдуць тысячы палізняволеных. Усім ім патрэбна будзе рэабілітацыя, псіхалагічная, фізічная дапамога. Калі ласка, ўжо зараз, не чакайце таго моманту, калі яны выйдуць, ўжо зараз плануйце праграмы па рэабілітацыі гэтых людзей. На нацыянальным узроўні, на еўрапейскім узроўні. Кожная краіна можа выдзеліць, я не знаю, 100-200 месцаў у нейкім санаторыі, каб людзі прыехалі і месяц-два там правялі. Гэта вельмі цяжка зараз прасоўваецца. Я гэта казала з 20-го году. Зараз, калі шмат бежанцаў з Украіны і з Беларусі, гэта, ну, такая, для них гэта не прыярытэт, скажам так, але гэта прыярытэт для нас. І я прасоўваю, дзе толькі магу. Вось, напрыклад, фонд «Краіна для жыцця» змагла арганізаваць паездкі некалькіх дзетак на праграму рэабілітацыі ў Нарвегію, Італію, калі я не памыляюся. Гэта ўжо нейкі пачатак. Гэта будзе прыкладам для астатніх краін, як трэба рабіць. Асабліва ў тых краінах, я прашу, з цёплым кліматам, альбо ў тых, якія мелі ўжо вопыт па чарнобыльскіх праграмах, напрыклад. І, але гэта хтосьці павінен... Калі у вас ёсць такая магчымасць, да, хтосьці павінен усе гэтыя кантакты, якія мы налажваем, далей працаваць па гэтым кірунку. Бо мы прыязджаем з некага візіта, і там 10-15 разных кірункаў, па якім трэба даваць фідбэк, па якім трэба працаваць далей, і не хапае рук. Калі у вас ёсць людзі, хто можа взяць гэты напрамак, наша задача вось гэта... абмаляваць гэтую праблему, што такі крызіс будзе вельмі хутка, але ж дальнейшыя кантакты, вось, можа, Воля Зазулінская, калі сёння ёсць, падзеліцца вопытам з вамі, як гэта было з дзеткамі, як гэта было зроблена. І, але ж я аб гэтым кажу кожны візіт. Яшчэ пытанне пра беларускую мову, пра дзве дзяржаўныя мовы. Гэта... Скарактую гэтае пытанне. Гэта пытанне, якое мы павінны зараз асабіста кожны вырашаць, ці гэта пытанне, якое мы будзем пасля у новай Беларусі вырашаць, як мы будзем весці справаздачу, як будзе, на якой мове будзе размаўляць лідар, і як кожны з нас будзе, якую мову будзе кожны з нас выкарыстоўваць, якога часу гэта пытанне?
Гэта вельмі зыбкая тэма, бо у меня ёсць сваё ўласнае меркаванне, і я лічу, што мы павінны размаўляць на беларускай мове, мы павінны прасоўваць сваю культуру, сваю мову, але ж я не найлепшы прыклад. Бо мне ўсё так жа цяжка размаўляць на беларускай мове. Я практыкуюся, я зараз знаходжуся ў асяроддзі, у якім гавораць на беларускай мове. Мне ж стала нашмат лягчэй за апошнія 2 гады, але ж калі ты не размаўляў на гэтай мове, на нашай роднай мове усе 28 год, то вельмі цяжка выкрасліць, да, рускую мову з твоего абіходу і пачаць размаўляць толькі на беларускай, але я гэта зараз гэта на ўласным узроўні. Калі я магу, я размаўляю, мне нашмат цяжэй, вы гэта адчуваеце. Але ў будучыню гэта павінны вырашаць людзі, бо маё ўласнае мненне, меркаванне, да, калі я маю на яго права, што нельга загадамі, наказамі ламаць людзей. Гэта перш за ўсё ўласныя крокі. Ніхто не будзе пад кнутом размаўляць на беларускай мове. А калі мы будзем больш чытаць, больш чуць вакол сябе беларускай мовы, то і нам будзе лягчэй адаптовацца і не думаць, што гэта мова вёскі, як гэта гаварылася мне ў дзяцінстве. Гэта мова нацыі. Зараз мы ведаем, што гэта мова нацыі.